Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку. Так, хутенько сутішайте мене. Ось тут новина у самому початку програми. Що здарилося, Кася? Поки що нічого, але зовсім хутко здариться. А тобі уже сумно. Міновіто так. Кася, так розкажи, чому ти розстроїлася. Магчимо, ми тебе сутешим. Не сутешите, бо не зможете затримати зиму. Чекай, Кася, а навошта її затримлювати? Як навошта? Я поки зовсім не налюбувалася зимовими пейзажами, а зовсім хутко прийде весна і сніг розтане. Кася, успокойся. Я не могу. Мне шкода, что я до наступной зимы не убачу снега. А ось і убачиш. Где? У холодильника? Ні, Кася, ми просто подаримо тобі сніжний шар. А ще лепш некалькі. Правильно, Лесик. І ти, Кася, будеш любуватися на сніг, коли захочеш. Снежный шар? А что это такое? Снежка, але я наш розтане. Кася, каб ти зрозуміла, що ми маємо на увазі, пропоную відправитися у гості до чоловіка, який зібрав самую велику колекцію сніжних шаров у світі. Ого, цікава пропанова. Полетели уже. Ого! Колькі цацок! Гэта, Кася, не просто цацки, а снежные шары. Бачила я такі. Коли їх перегарнуть, ці потресті, унутры починає йти сніг. І такими сніжними пейзажами можна любуватися увесь год. Ой, захопляльне відовище, нічого не скажеш. Колькі ж тут гэтых снежных шаров! 11 тысяч. Гэта самая великая у свете коллекция, якую собрал жыхар немецкого города Нюрнберга. Сапраўдная зімовая казка. І колькі часу спатрэбілася, каб сабраць такую вялізную калекцыю? Больш за 40 гадоў. У кнігу рэкордаў Гіннеса гаспадар снежных шароў увайшоў яшчэ 20 гадоў таму. Тады калекцыя была амаль напалову менш. Але аматар цацачных снежных пейзажаў на гэтым не спыніўся. Менавіта. Ён і зараз падарожнічае па свеце і шукае самыя незвычайныя экземпляры. Якое цудоўнае хобі! Глядзіце! Ну і дзівосы! Снежны шар з Эйфелевай вежай. Гэта самы стары экспанат у калекцыі. Сфера з архітэктурнай славутасцю зроблена ў Парыжы ў 1889 годзе. Ого, цацка з доўгай гісторыі! Яшчэ сярод любімых экспанатаў гаспадара тэлефонны апарат з 2 шарамі, вядомы карабель «Тытанік» і верталёт з зімовым чараўніком. Якая прыгажосць! І як цудоўна прыдумана! Захацеў, перагарнуў шар і любуйся на снежны пейзаж. Ну што, Кася, суцешыў цябе Лесік? Ты больш не сумуеш, што хутка снег растане? Не сумую! Я атрымаю ад вас у падарунак некалькі снежных шароў і буду глядзець на снег, калі захачу. Дамовіліся. Дзякуй за цікавую інфармацыю, Лесік. Так, дзякуй! Зараз можаш адпачыць і паглядзець разам з усімі цікавы ранішні мультфільм. Давай, уключай яго, Лесь! Уключаю. Зараз я хочу представить вам свою новую сяброўку. І хто гэта такая? Одна вельмі абаяльная рыжая прыгажуня. Кася, гэта дзяўчынка з валасамі рыжага колеру? Не-а, гэта рыжая лисичка-сястрычка. Ого! Кася, і ты не пабаялася пасябраваць з сапраўднай лісой? А мы з ёй дамовіліся, што я пакажу яе ў добраранку, а яна нікога не пакрыўдзіць. Здорова, Кася, тады давайте знаёміцца з Ліскай. Паглядзіце, якая абаяльная і прыгожая моя сяброўка Ліска. Кася, але яна вельмі небяспечная для маленькіх звяркоў. Я гэта ведаю, і яны таксама. Але нам Ліска дазволіла падысці бліжэй, і мы можам палюбавацца яе прыгожым зімовым футрам. Яно не толькі прыгожае, але і вельмі цёплае. Лисица ж не будуе сабе дом ці бярлогу. Яна просто накрываецца хвастом і выдатна адпачывае ў адкрытай выемцы. А ведаеце, для чаго Ліска так смешна нырае ў снег?
Для того, каб дастаць ежу з-пад глыбокай гурбы. Правильно, разумник. Гэты дзіўны метод палявання называецца мышкаваннем. Як толькі драпежніца чуе, што пад снегам хтосьці ёсць, яна рэзка падскоквае ўверх, падціскае пярэднія лапы, а потым з сілай скача галавой у снег і пачынае яго разрываць. Прычым, калі летам ліска стараецца выходзіць на паляванне ў змрочны час, то зімой можна сустрэць прыгажуню, якая палюе ў сярэдзіне дня. А яшчэ твая сяброўка Кася, як і ўсе ліскі, вельмі гаспадарлівая. Так-так! Уяўляйце, кожная рыжая прыгажуня мае свой халадзільнік. Ліса пачынае будаваць яго ў канцы восені, калі ўжо даволі холадна. О, гэта каб ежа не сапсавалася. Потым ліска адносіць у свой халадзільнік тое, што не змагла з'есці на снеданне, абед або вячэру. Так, у самы няўдалы дзень драпежніца не застанецца галоднай. Вось такая ў мяне прыгожая, але вельмі небяспечная сяброўка. Кася, дзякуй за вельмі цікавае, блізкае знаёмства. Сапраўды, я столькі даведалася. Мне прыемна, што вам спадабалася. Значыць, цяпер выканайце маё жаданне. Мы нават ведаем, што ты загадаеш, Кася. О, а калі ведаеце, не марнуйце час. Уключайце чарговы мульцік. А зараз прапаную бачыць яшчэ адно дзіўнае зімовае відовішча. О, гэта якраз для мяне, каб я нагледзелася на зіму. Думаю, такі рэдкі цуд прыроды спадабаецца ўсім. Ого, зацікавіў лесік. Глядзіце і здзіўляйцеся. Ого, якія незвычайныя хвалі. Яны шкляныя ці ўвогуле крыштальныя? Кася, лесік гаварыў пра унікальную зімовую з'яву. Значыць, гэта не шкло. А што? Думаю, лёд. Правільна, Вераніка, гэта ледзяныя хвалі. Ну і дзівосы. І дзе можна ўбачыць такі цуд? У Кітаі, на возеры Хулун. Цікава, а як атрымліваюцца ледзяныя хвалі? З дапамогай чараўніцтва? Ты не, Кася, проста ў пачатку і напрыканцы зімы лёд на возеры яшчэ даволі тонкі, не акрэплы. І ён лёгка разбіваецца хвалямі і ветрам? На 1000 частак, якія потым дрейфуюць каля берага і ўтвараюць вось такія маляўнічыя ледзяныя хвалі. Ой, сапраўдны цуд прыроды, нічога не скажаш. Пакладу яго ў сваю скарбонку зімовых успамінаў. І цяпер дакладна не буду сумаваць, што зіма хутка скончыцца. Вось і цудоўна, а то і вядучы Дабраранка сум не да твару. Дзякуй за добры настрой, які вы мне вярнулі, сябры. І прапаную паглядзець чарговы ранішні мультфільм. А зараз час развітвацца. Шкода. Але наперадзе нас чакае цудоўны дзень. Сябры, правядзіце яго цікава. Карысна. А самае галоўнае, весела. Напрыклад, сёння можна адзначыць дзень. Слухайце музыку. Цудоўная прапанова сабрацца з сябрамі і ўключыць любімыя мелодыі ці патанцаваць пад іх. А яшчэ можна адзначыць спартыўнае свята – дзень перацягвання каната. Таксама добрая прапанова сабрацца з сябрамі і наладзіць вясёлае спаборніцтва. Пад любімую музыку. Ой, бачыце, сябры, колькі ўсяго цікавага і вясёлага можна паспець. Але спачатку трэба паспець на заняткі ў садкі і школы. Таму давайце развітвацца. Толькі спачатку дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку! Не праспіце!